Александр Лукашенко гэта галоўны трансцэтр беларускага моўнага сораму. Так, неупэўненасць і сорам. У вынік гэта неупэўненасць, это сорам вельмі часта. Можаш патлумачыць мне, калі я пабачыў фразу само слова злучэнне моўны сорам, я зацікавіўся. Але што гэта такое, я на практыцы до конца не ведаю. Патлумач, калі ласка. Гэта вельмі цікавая з'ява. Ёй займаюцца многія даследнікі, даследніцы, да, і там філозафы, але сацыялінгвістыцы спецыяльна ўжо гадоў 50-60 працуюць з гэтым паняткам. Ёсць нават панятак моўная ненавісць, моўная неупэўненасць, але пэўную градацыю толькі што напісаў. Неупэўненасць, сорам, ненавісць. Ненавісць, да, это ўжо зусім іншы адваротны бок. Моўны гонар. Я ўжо гадоў 16 займаюсь тэмай моўнага сораму. 20-й год, конечно, мне збіў все карты. І гэта вельмі добра, тому што моя теза все подтверждалась, моя гипотеза все подтверждалась, даследаванне, все анализы, што вот с кожным годом все больше и больше беларусаў сароміцца, бо вынік русифікацыі. Моўны сорам можна назваць, да, з'яву, калі чалавек сароміцца свайго моўнага паходжання. Я не кажу про нацыянальны прэтнічы, што беларусы могуць ганарыцца, што я беларус, але рабіць гэта па-расейску, але сароміцца сваёй мовы як індывідуальна, так і калектыўна. І гэты сорам, канешне, ён ірацыянальны вельмі часта, але ён выкліканы палітыкай маргіналізацыі мовы, ад якой ён хоча адмовіцца. У нашым выпадку это беларуская мова. І перайсці на мову больш прэстыжную, больш развітую, вот, да, как президент сцвярджае, да, што ёсць такое ангельскае расійскае. Безумоўна, не прэзідэнт, альбо былы прэзідэнт, які сцвярджаў гэта так. Каму гэта з'ява, да, у неўтульнасці, сораму.